Спорт, танцы, конкурсы, социальные проекты. Многие громадяне пенсійнага ўзросту не сядзяць на месцы, як кажуць, знаходзяцца ў тым самым росквіце сіл. Для іх існуе інстытут трэцяга ўзросту. Тут кожны з тых, каму за 60 знаходзіць занятак па душы. Але нямала тых, хто за стану здароўя не можа наведваць розныя гурткі. У дадатак многія з іх яшчэ і адзінокія. Зараз на ўліку ва ўстановах аховы здароўя Брэйскай вобласці больш за 13 000 чалавек пажылога ўзросту. Большасць з іх пакутуе ад сардэчна-сасудзістых і анкалагічных захворванняў. В разную пору года у них возникает разная потребность. Допустим, когда жарко, когда солнышко, у них чаще обостряется сердечно-сосудистые заболевания. В холодную пору года, учитывая, что они, как правило, все ослаблены, они также часто болеют вирусными заболеваниями. Конечно, значительно превышает, чем обращаемость людей более молодого возраста. И при этом заболеваемость превышает в 10 раз. На самом деле это очень значимо. А ім заўсёды патрэбна дапамога. Падтрымліваюць пажылых і супрацоўнікі Чырвонага крыжа. Первое, о чем нужно говорить, это о медико-социальной службе «Допомога», которая существует в Прекрасном Кресте и длительное время работает и является как бы визитной карточкой нашей. В настоящее время у нас работает 22 медицинские сестры, из них 12 работают по госсоцзаказу. И мы можем похвастаться тем, что у нас в области существует 12 инициативных групп пожилых людей, которые сегодня не ждут помощи, а наоборот оказывают ее сами. Як гавораць спецыялісты, людзі пажылыя вельмі даверлівыя. А таму часцяком сустракаюцца з аферыстамі вочы ў вочы, нават не задумваюцца, што самі ставяць сябе пад пагрозу. За апошнія гады ў Брэйскай вобласці назіраецца павелічэнне злачынства ў адносінах да пенсіянераў на 12,7%. Найбольш часта такія выпадкі зафіксаваны ў Жабінкаўскім, Бярозаўскім і Драгічынскім раёнах. Абараніць пажылых задача не толькі праваахоўных органаў, медыкаў, сацыяльных работнікаў. Дапамагчы палегчыць старасць гэтых людзей у першую чаргу і задача іх дзяцей, родных і блізкіх.